У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Каб вера твая была, як зерне гарчыцы, то ты ўзрос бы ў сапраўднай любові, горы бы пераносіў. І пра гэта мы сёння пачуем, што кінь гэтае зернюшка у землю, а узрасце Бог у тваім жыцці. Бо сапраўды, не ведаючы, ведаеце, што за часоў Езуса Хрыста, калі Езус Хрыстос жыў у Палестыне, забаранялася сеяць гарчыцу. Яна ўзрастала так высока, што заглушала інныя рэчы, якія ўзрасталі, не дазваляла ім расці. Просім, каб гэтая Божая любоў узрастала ў нашым жыцці і забараняла расці таму, што з'яўляецца лебядою, якімсьці зеллем у нашым жыцці, каб мы былі людзьмі, якія шукаюць Пана Бога. Гэтую святую імшу справую за Мілану з нагоды дня нараджэння, просячы Божага благаслаўлення, патрэбных ласкаў, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, здароўя душы і цела. Перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся. Свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны Божа, наша моц і надзея, мы слабыя людзі, і без Цябе нічога не можам. Выслухай нашыя малітвы і дапамажы нам Тваёй ласкай, каб нашая воля і нашыя ўчынкі былі згодныя з Тваімі запаведзямі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Эзэхіэля. Так кажа Пан Бог: «Вазьму я з вяршыні высокага кедру і пасаджу. З верхніх галін ягоных адламаю парастак і пасаджу на высокай і ўзнёслай гары. На высокай гары Ізраэля пасаджу яго. І пусціць галлё, і прынясе плён, і стане велічным кедрам, і будуць жыць пад ім усялякія птушкі. Усялякае птаства будзе гняздзіцца ў цені галля ягонага. І даведаюцца ўсе дрэвы палявыя, што я, Пан, паніжаю высокае дрэва, а нізкае дрэва ўзвышаю. Зялёнае дрэва высушваю, а сухое дрэва прымушаю квітнець. Я, Пан, сказаў і так зраблю». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Добра дзякаваць Табе, Пане. Добра дзякаваць Табе, Пане. Добра ёсць дзякаваць Пану і праслаўляць імя Тваё, Найвышэйшы, раніцаю вяшчаць Тваю міласэрнасць і вернасць Тваю ўначы. Добра дзякаваць Табе, Пане. Справядлівы заквітнее, як пальма, вырасце быццам кедар на Ліване, пасаджаны ў доме Пана, яны заквітнеюць на дзядзінцах нашага Бога. Добра дзякаваць Табе, Пане. Нават у старасці яны будуць пладавітыя, сакавітыя і свежыя, каб вяшчаць, што справядлівы Пан, святыня мая, і няма ў ім няпраўды. Добра дзякаваць Табе, Чытанне другога паслання святога апостала Паўла да Карынцян. Браты, маючы ўпэўненасць у кожнай хвіліне, ведаем, што калі прысутнічаем у целе, мы далёка ад Пана. Бо паступаем мы паводле веры, а не дзеля бачання. Аднак, маючы ўпэўненасць, мы больш хочам пакінуць цела і пасяліцца ў Пану. Таму стараемся падабацца Яму, ці то будучы з Ім, ці то далёка ад Яго. Бо ўсе мы павінны з'явіцца перад тронам Хрыста, каб кожны атрымаў згодна з тым, што ён рабіў, жывучы ў целе, добрае ці благое. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Зерне Слова Божае сее Хрыстос. Кожны, хто знойдзе яго, будзе жыць вечна. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў народу: «Валадарства Божае, нібы чалавек, што кідае зерне ў зямлю, і спіць, і ўстае ноччу і днём, а як зерне ўзыходзіць і расце, ён не ведае. Бо зямля прыносіць плён сама з сябе. Спачатку зеляніну, потым колас, потым поўнае зерне ў коласе. Калі ж саспее плод, адразу пасылае серп, таму што настала жніво». І сказаў: «З чым параўнаем валадарства Божае? Ці ў якой прыпавесці выявім яго? Яно ж як гарчычнае зерне, калі яго сеюць у зямлю, яно найменшае з усяго насення на зямлі. Калі ж пасеяна, узыходзіць, становіцца большае за усялякую зеляніну і пускае вялікія галлё, так што пад ценем ягоным могуць хавацца птушкі нябесныя». У многіх такіх прыпавесцях прапаведаваў ім слова, колькі яны маглі слухаць, і без прыпавесці не казаў ім, а сваім вучням сам на сам тлумачыў усё. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Браты і сёстры, канкрэтна мы ўехалі на нашым жыцці ў касцеле ў акрэс, который называецца звычайны. Перажываючы, напрыклад, Вялікі пост, альбо час Божага Нараджэння, альбо час мёртвых паўстання, мы чуем, як Езус Хрыстос дзесьці ходзіць, штосьці робіць, штосьці адбываецца, ёсць дынаміка якаясьці ў Слове Божым. У часе звычайным, та які сёння, мы гэтай дынамікі не чуем, бо Езус Хрыстос нібы сядзіць і гаворыць усё у прыпавесцях. І сённяшняе Божае Слова, оно тоже таксама нібы незвычайнае, як звычайнае зерне, якое само з сябе не мае ніякай каштоўнасці, пака не будзе кінутае ў землю, а тады толькі ўзрасце. Не ведаю, ці ведаеце, в Амерыцы Паўночнай яна была знаная калісьці з вялікага нявольніцтва. Да году 1865, калі не ўвялі новы допіс да Канстытуцыі, 13, ну, 13 допіс, который забараняў невальніцтва і забараняў в Амерыке прымусовай працы, в Амерыке квітла вялікае нявольніцтва. Прыслалі нявольнікаў з Афрыкі праз Атлантыку. 90% Афрыканчыкаў, якія прыязджалі в Амерыку, станавіліся нявольнікамі. 90%. Гэта вельмі шмат. Калі яшчэ квітла гэта нявольніцтва, ёсць такая гісторыя пра аднаго чалавека сапраўднага, таксама нявольніка. Ахрысціўся ён, здабыў у свайго гаспадара давер, таму што быў добрым і справядлівым чалавекам. Прыняў імя Томаш. І пэўнага разу, калі гаспадар ехаў на рынок, каб закупіць новых нявольнікаў да працы, узяў яго з сабою, каб ён дапамог яму выбіраць. І калі там былі, гаспадар уже павыбіраў тых, хто яму быў патрэбны, нявольнік пасярод старых, занедбалых, хворых, гэтых таксама нявольнікаў, убачыў чалавека і гаворыць: «Хачу, гаспадар, каб ты мне яго купіў». Ну і дагаварыўся з гаспадаром, гаспадар згадзіўся, за некалькі даляраў купіў нявольніка хворага. Узяў яго ў сваё памяшканне, пачаў аб ім трошчыцца. Жыў разам з ім, аглядаў яго раны, і убачыў гэты гаспадар. І запытаў: «Скажы мне, хто гэта такі, ці гэта, можа, твой бацька, можа, якісьці твой крэўны, хто-то знаёмы, можа, твой прыяцель?» Томаш паглядзеў на гаспадара і гаворыць: «Не, гэта не мой бацька, гэта не хтосьці з маіх родных, гэта нават мой не прыяцель, не сябар. А хто гэта такі? Гэта чалавек, які з'яўляўся маім ворагам. Ён калісьці ў Афрыцы мяне злавіў на берагу і прадаў вам сюда, белым людзям. Гэта ён. І я забраў яго, каб пра яго трошчыцца. Каб ён, бо, гаворыць, бо я чуў, як святар на імшы місіянер сказаў, што не адплачвайце злом за зло, але за зло добром. Гэтае слово так моцна парушылі маё сэрца, што я не мог стрымацца, каб яго не выкупіць і пра яго не весці троску». Браты і сёстры, ці не сённяшняя Евангелія? Чым ёсць валадарства нябеснае? Валадарства нябеснае нібы чалавек, што кідае зерне ў землю. Невядома, як гэтая любоў узрастае, але яна прыносіць плён адфіты, уражай харошы. Але ці мы хочам кінуць гэтае зерня нашага жыцця, каб яно ўзрасло і дало нам сапраўдную Божую любоў, якой прыклад даў Езус Хрыстос? Наступная гісторыя — это аднаго прафесара, который занимался эпидемиями и рознымі хваробамі. Хенрык Мознік, паходжання польскага, жыў свого часу на Украіне і во Львове. І адбылася эпідэмія, ён лячыў людзей і вынайшаў лекарства на сыпны тыф. Як ведаем, ад гэтай хваробы шмат людзей гібла. Таксама Наполеон, калі прыйшоў з войскам сваім, цела войска амаль на гэтую хваробу вымерла. Ведаем, што в Аўшвіцы такая хвароба вельмі моцна, зараза панавала, і таксама шмат людзей ад яе памірала. Поскольку ён быў прафесарам вельмі знаным, ён ездзіў по ўсяму Савецкаму Саюзу, лечачы людзей, праводзячы свае эксперыменты, даследы якіясьці, каб як найбольш дапамагчы людзям. У годзе 1961 прыехаў у Варшаву, сустрэўся там з кардыналам каралём Вайтыла, з тым сустрэўся яшчэ з адным біскупам, яго адправілі да ксяндза Федаровіча, і ён там патаемна ў годзе 61, першы дзень прыняў пасвячэння святарскія, другі дзень прыняў дыяконскія, другі дзень прыняў пасвячэнне святарскія. Ну, ніхто не ведаў, што ён святар, ён выехаў далей праводзіць свае даследы, але ўжо як у постаці ксёндза. І расказвае гісторыю свайго жыцця: пэўнага разу ехаў я на Сібір. І аўтобус запсаваўся, быў вялікі мароз. Я выйшаў з гэтага аўтобуса і пашоў у напрамку, у якім ведаў, маю ісці. Ехаў аўтамабіль. Затрымаўся, мяне падабраў, запытаў, ці я хачу, каб мяне падвезлі, я сказаў: «Так». Я сеў в аўтамабіль, слова да слова, што я там лекар, што я такое, праводжу тут даследы. Слова да слова водителя, аказалася, што якісьці вельмі знаны і чалавек, который засядае вельмі высока ў іерархіі савецкай, а яшчэ борацца з рэлігіяй, даведаўся. Але слова да слова, аказалася, што гэты водитель. Гэты чалавек, ужэнны якісьці, шукае ксяндза. Чаму? Бо яго маці памірае. І 40 гадоў не было у споведзі і сказала сыну: «Як не знайдзеш мне ксяндза, то будзе вельмі дрэнна». І сын ездзіў, шукаў ксяндза. Калі даведаўся гэта, гэты прафесар сказаў, што я ксёндз. Забраў гэты ужэннік да сваёй мацеры, выспавядаў ксёндз гэтую маму, выспавядаў таксама сястру ягоную, якая таксама ўжо траціла веру. Бо мама так моцна хацела ксяндза, што сама уже і гэтая сястра начала маліцца: «Як не будзе ксяндза, то страчу веру. Сапраўды, ці ёсць Бог, ці яго няма». Але прыехаў ксёндз і выспавядаў яе. Браты і сёстры, у пазнейшых годах гэты прафесар закладвае першае семінарыю ва Львове на вуліцы Яна Кахановскага, якое семінарыю трывае па сённяшні дзень. У гэтым семінарыі таксама быў там на пасвячэннях святарскіх аднаго з нашых спаўбратоў ва Львове. Да чаго я гавару? Чым не з'яўляецца зернем гарчыцы, якое дзесьці кінутае? Добра. Яшчэ ёсць адзін тут такі вонтак, яшчэ адна такая супольная рэч, якая ёсць у сённяшніх чытаннях. Гэтай рэчу мы ў першым чытанні прачыталі у пророка Эзэхіэля. «Возьму я з вышыні высокага крэну галінку і пасажу яе. З верхняй галінкі ягоных адламаю парастак і пасажу на высокай і ўзнёслай гары». Які гэта спосаб? Ну, ветрам. Галінка, якая расце на чубе, яна зломіцца і дзесьці паляціць высока. Быць галінкай в якомсьці дрэве — гэта вельмі прыемна. Але ляцець — гэта непрыемна. Другая рэч — гэта зерня. Зерне, трымаючы ў далоні, яно нічого не дасць. Гэтае зерне, як ведаем, трымаючы ў далоні, трэба яго кінуць, сыпнуць, каб яно упала на якуюсь глебу жызную і узрасла. Да чаго я гавару? Гэта наша жыццё. Добра быць у чымсьці сваім, у чымсьці добрым, але часамі Бог з нашага жыцця хоча нас адарваць. І гэты момант палёту гэтага зерня, гэтай галінкі дзесьці ў другім напрамку, дзесьці далёка ад дрэва, у якім яна вырасла, ён вельмі цяжкі і вельмі непрыемны. І это таксама ў нашым жыцці, калі Бог штосьці з нас хоча зрабіць, з нашага жыцця, хоча нас вывесці на добры шлях, нас хоча адарваць ад нашых спраў, ад нашых планаў, даць нам якуюсьці, можа, пробу часамі, каб мы адарваліся ад сябе, паглядзелі дзесьці далей, у далейшую перспектыву нашага жыцця, у перспектыву жыцця святасці. Хоча, каб мы у першай чарзе таксама прынеслі плод, плод незвычайны, плод, пра які таксама будзем чытаць далей, потом у наступных прыпавесцях Езуса Хрыста, што гэтае зерне прыносіць альбо 40-кротны, альбо 60-кротны, альбо 100-кротны плод. Таксама, каб мы в нашым жыцці прынеслі гэты ураджай, якім маглі бы не толькі карміць сваё жыццё, але маглі бы дзяліцца. Няма для Бога рэчаў немагчымых. Хтосьці бы сказаў, можа, касцёл абумірае? Не. Ён паўстае на свой спосаб. Не ведаю, ці ведаеце, у гэтым годзе во Францыі падчас святаў вельканоцных з мёртвых паўстання прыняло хрост 12 тысяч маладых людзей. Большасць з іх было ў веку ад 11 до 18 гадоў. Добравольна прынялі хрост. У Францыі, якая так моцна адышла ад касцёла, ад Пана Бога, у якой так моцна развіваюцца розныя нурты супраць чалавечества, супраць жыцця, супраць Божых запаведзяў, маральнасці і так далей, і так далей. Людзі шукаюць Пана Бога. І святары гавораць, што шмат маладых людзей у гэтым годзе падчас Вялікага посту прынімалі на сябе вялікія ахвяры, пакуты, як такога не здаралася. Нават вельмі моцныя, вельмі паважныя посты, каб толькі чалавечество навярнулася. Бог хоча кінуць гэта зернышка, але ў які спосаб, гэта залежыць ад кожнага з нас, нашае сэрца. І ўжо не важна, калі мы яго прымем, а яно будзе ўзрастаць. І ўночы, і ўдзень. Мы не ведаем, як узрастае, але прыносіць плод. Гэтым плёнам з'яўляемся мы, усе, хто прыналежыць да касцёла. Але гэтым плёнам мы таксама павінны дзяліцца, каб яшчэ больш, ямага больш людзей захацела вярнуцца да Бога і пакахаць сваё жыццё. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін і хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Сын Божы Езус Хрыстус перамог зло, калі добраахвотна прыняў цярпенне на крыжы. Мы таксама карыстаемся плёнам Хрыстовай перамогі і ласкамі Яго ўваскрашэння. Праз Яго заступніцтва ўзнесём супольныя малітвы да нашага Айца ў небе. Молімся за ўсю супольнасць Касцёла, каб яна няспынна ўзрастала ў адзінстве веры і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянаў, каб яны былі мужнымі вызнаўцамі веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за вязняў, каб, атрымаўшы свабоду, яны маглі распачаць годнае жыццё, мець належную падтрымку з боку грамадства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто вырашыў працаваць у нядзелю, каб яны выконвалі сваю працу ў духу пакорнага служэння грамадству. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто церпіць з граху, каб яны паверылі, што міласэрны Хрыстус з любоўю чакае іх у сакраменце пакаяння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб наша вера ў Хрыста была крыніцаю еднасці ў нашых сем'ях і ў нашым асяроддзі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Мілану з нагоды дня нараджэння, просячы Божага благаслаўлення, патрэбных ласкаў, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, здароўя душы і цела. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты так палюбіў свет, што спаслаў Свайго Сына, каб Ён збавіў нас. Выслухай пакорныя малітвы Твайго народу і адары ўсіх людзей Тваімі шчодрымі ласкамі праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Дарую, Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе я мой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе я мой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа наш Ойча, Ты ўмацоўваеш нас хлебам і віном і ў іх даеш нам сакрамант, што нас аднаўляе. Учыні, каб мы заўсёды чэрпалі з яго сілу для душы і цела. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавечества нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына,. Ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным ксяндзом Браніславам Маркевічам і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, а на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Жыцця, асвяці маё цела. маю веру, а заради сэрца свайго. Міласць Твая раскрывае неба, праўда Твая вышэй зор. Ты адзіны верны, Ты адзіны вечны, Ты адзіны добры, слаўны. Ты адзіны слаўны, Ты адзіны Пан, Ты адзіны Бог мой, толькі Ты. Молімся. Божа наш Ойча, святая камунія, якую мы прынялі, азначае яднанне верных у Табе. Учыні, каб яна падтрымлівала адзінства ў Тваім Касцёле праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы. 11-я нядзеля звычайная. 19 чэрвеня ў сераду ўспамін святога Рамуальда Абата, 21 ў пятніцу ўспамін святога Алазія Ганзагі, законніка. Сённяшняя нядзеля індыкацыйная, усе ахвяры прадназначаныя на будову. Складаю шчырую дзяку. Праз усё лета святой імшы дзіцячай 12 гадзіне няма. Праз увесь чэрвень пасля святых імшаў вечаровых у 19, а ў нядзелю пасля святой імшы ў 10:30 адпраўляецца набажэнства да Найсвяцейшага Сэрца Пана Езуса. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса у Найсвяцейшым Сакраманце. Ёсць новы нумар часопіса «Аве Марыя», зараз большой каб взять. Ён прысвечаны Найсвяцейшаму Сэрцу Пана Езуса, а таксама новаабранаму біскупу Уладзіміру Гуляю, предназначанага для Гродзеншчыны. Можна пачытаць пра яго, даведацца, каб ведаць і знаць чалавека і ўзрастаць, дзякуючы прыкладу чымусьці у святасці. Дзякую за ахвяраванне на будову, за супольную і індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, за Мілану і імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей, за Еву, за яе бацькоў і хросных, за воду хросту, за дабрадзеяў ахвярадаўцаў нашай парафіі, таксама новых дабрадзеяў будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці, даручаючы кожнага з нас паасобку апецы Маці Божай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. О, Найсвяцейшая Госція, Святы нас да нябесных брам, прымудрасць моцы нас сварожыя, успамажы нас, дай сілу нам, адзін у Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі, калі закончыцца наш шлях зямны, у Валадарства сваё прымі. Амэн. Кір'е элейсон, Хрысце элейсон, Кір'е элейсон, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Хрысце. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паводле Дзевы Маці Духам Святым створанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, са Словам Божым істотна з'яднанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, безмежнай велічы, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Святыня Бога, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сядзіба Найвышэйшага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Доме Божы і брама неба, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, палыхнеючае вогнішча міласці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, справядлівасці і любові скарбніца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дабрыні і любові поўнае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усіх цнотаў глыбіня бяздонная, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усялякай хвалы найдастойнейшае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Валадар і з'яднанне ўсіх сэрцаў, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім уся паўната Боства, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, упадабанне Айца Нябеснага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, брама адвечных вышыняў, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, цярплівай вялікай міласэрнасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашыя, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае святагамі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае аж да смерці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дзівай прабітае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрасенне нашае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе паверае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Езу ціхі і пакорны сэрцам, Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён Табе складае за нас, грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Прысвячэнне роду людскога Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса. О Езу наймілейшы, Адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць, і Табе належыць кожны. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі. О Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але й сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб вернай душы вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі, ад краю да краю адзін узносіўся голас: Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана навекі. Амэн. Аддадзімся пад апеку святога Арханёла Міхала. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Ад гатоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа, мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнта, Госпада нашага ўсіх, траціць старое трэба, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, свята веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праз святых хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакрамэнце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Будзь заўсёды пахвалёны. Усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны. Усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны.